Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Александр Кнелович, блогер і палітык у нашай студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел. Дзень добры, паважаныя гледачы. Неяк у мяне язык завярнуўся на прозвішчы, таму яшчэ раз скажу. Кнелович — гэта не толькі прозвішча, гэта і назва YouTube-канала, на якім Александр публікуе шточацвер. Як звычайна, калі няма нейкіх тэхнічных збояў, калі няма форс-мажораў, нейкае кароткае, ёмістае відэа пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Ну, а мы ў пятніцу сустракаемся ў студыі Еўрарадыё, каб ужо ў жывым эфіры гэтае відэа, як цукерачку, разгарнуць, абмеркаваць, адказаць на вашыя пытанні, зачытаць вашыя заўвагі ў жывым эфіры. Вось там ёсць чат трансляцыі. Калі ласка, пішыце, ставце лайкі і нават дызлайкі гэтаму відэа. Ну, але сёння так атрымалася, што абмяркоўваць няма чаго, таму што якраз такі вось гэтыя абставіны непераадольнай сілы згулялі сваю ролю. Так, за 3 з чымсьці гады у нас было, напэўна, такі 3 тыдня, і вот зараз 4-й, калі мы спазніліся з відео, магчыма, яно выйдзе заўтра ці паслязаўтра, але будзе прысвечана той тэме, якую мы ўжо абмяркоўвалі мінулым разам, менавіта таму, што адбываецца з курсам долару ў Беларусі. Чаму пры ўсіх прагнозах, у тым ліку і маім прагнозы, калі он был 3,60, я казаў, ну, напэўна, рух усё ж такі наперад, павольны, але наперад. Чаму атрымалася 3,05, зараз там 3,13, напэўна, і што будзе далей, ну, ўсё ж такі трэба было прызнаць не тое, каб памылку, а факап усіх прагназістаў наконт суадносін і расійскага рубля, і беларускага рубля, і патлумачыць гледачам, што адбываецца, чаго чакаць, і чаму ўсё ж такі эканамічныя базавыя нейкія паказнікі кажуць аб тым, што рух будзе толькі ў адным накірунку. Але вось пытанне, што адбылося, вельмі цікава, таму мы будзем аб гэтым распавядаць у суботу ці ў нядзелю, яшчэ не вырашылі. Ну, вось так. Але эта тэма была мінулым тыднем, мы ўжо абмяркоўвалі, калі у вас ёсць з гэтай нагоды пытання, то паглядзіце мінулую трансляцыю. Да, якраз такі тут коні крыху наперадзе воза былі, і мы абмеркавалі гэтую тэму ў пятніцу мінулую на Еўрарадыё. Но трэба сказаць, што, дарэчы, з доларам амаль нічога не змянілася, там 2 крокі наперад, 1 крок назад. Да? Таму будзем сёння абмяркоўваць, уласна кажучы, тэмы надзённыя. Ну і я думаю, што пачнем з Лукашэнкі. Я думал, з водкі, з гарэлкі. З гарэлкі давайте скончикаем. Лукашенко ці гарэлка? Я памятаю гэты жарт з КВЗ. Ну, пойдем, може, выпьем пивка, посидим, поговорим, а может, адразу водочки полежим, помолчим. Ну, ладно. Вось, давайте гарэлку адкладзем на потым. А Лукашенко на гэтым тыдні правёў чарговую нараду, і не адну, але прыцягнула нашу увагу тая, дзе ён вырашыў, прызначаючы нейкіх чарговых чыноўнікаў, кіраваць раёнамі, павучыць іх, як трэба працаваць. І лейтматыў там быў такі звычайны: памры, але зрабі. Александр, я могу, конечно, вот, ведаеце, у меня оптика уже такая, крыху замыленная, да? Я могу памыляцца, але мне здаецца, што Лукашенко уже 30 гадоў загадвае памерці, але зрабіць. І амаль нічога не робіцца, і амаль ніхто за гэта не памёр. І таму даводзіцца ізноў, як мантру, да, раз там на паўгады гэтым чыноўнікам, вот это вот все паўтараць. Памры, але зрабі. А чего яны не робяць-то? Ну, ведаеце, у меня зараз дзіўная асацыяцыя. Мы учора узгадывалі ў іншым месцы Аллу Борисовну Пугачеву, и у меня зараз заиграла «Уж сколько их упало в эту землю». Так вось, немного, не шмат палягло, канешне. Чаму цалкам не працуе дзяржаўная машына? То есть мы разумеем, што на прыкладзе сельскай гаспадаркі гэта ж не толькі адзін прыклад сельскай гаспадаркі. Гэта как бы які накірунак не вазьмі, атрымаеш тое ж самае. Ёсць вельмі грозны Лукашенко, ёсць яго такі лаецца ён заўсёды на чыноўнікаў, аддае вельмі жорсткія прыказы, і нагадаю, і тыя людзі, якія глядзяць звонку на Беларусь, ім падаецца, што гэта жорсткая пабудаваная вертыкаль, дзе ўсё, як сказаў, так і зроблена. Атрымліваецца 30 гадоў
і нічога так не працуе зусім па-іншаму і значна горш, чым у тых краінах, дзе няма гэтай жорсткай вертыкалі, дзе людзі неяк самі змагаюцца за сваімі праблемамі, з мясцовымі ўладамі, неяк абіраюць іх, неяк лепей гэта ўсё працуе. Сэнс у тым, што у нас няма ніякай вертыкалі цалкам. Ну, то есть яна на бумазе яна ёсць, але немагчыма аддаць такі загад, каб ён з самого верху праз 8 гэтых паверхаў прыехаў да канкрэтнага таго чалавека, які павінен яго выконваць, і ў тым самым выглядзе быў выкананы, і каб у чалавека былі рэсурсы на гэта, каб у яго былі паўнамоцтва, каб ён быў нармальна заматываваны. Ведаеце, як працуе менеджмент ввогуле? Там цыкл менеджмента, так? Паставіш мэты, адказнасць, рэсурсы, матывацыя, кантроль. У нас атрымліваецца, што ёсць мэты і ёсць кантроль. Паміж німі нічога. Да? І таму чалавек, які прыходзіць да Лукашенка, які чуе гэтыя загады, гэтыя прыказы, ну, ён, канешне, ведаеце, калі б ён быў першы раз прыйшоў Лукашенко да ўлады, першы раз прызначыў кіраўніка райвыканкама, напэўна, яны бы кінуліся выконваць. Яны 30 гадоў у сістэме. Яны ведаюць, што гэта, як в Савецкім Саюзе, лепей 5 минут пачырванець на партсабранні. Калі вы будуць распавядаць, што ты ізноў нічого не зрабіў, і ў наступным годзе дакладна ўжо трэба будзе памерці. Чым цэлы год працаваць? Таму гэта цалкам адлюстраванне таго, што адбываецца ў краіне. Ну, можна паглядзець, ведаеце, быў у мяне там некалькі месяцаў таму мы з вами абмяркоўвалі, калі былі так званыя выбары, аб тым, што толькі 30% паказнікаў, якія былі напісаны ў прагнозе сацыяльна-эканамічнага развіцця, яны выкананы цалкам у краіне. Таму гэта сэнс, гэта існасць как бы беларускай сістэмы, у гэтым няма нічога такого новага, ну, а тое, што гэта заўсёды адбываецца ў першую чаргу на прадпрыемствах сельскай гаспадаркі, так ведаеце, калі б Лукашенко быў дзесьці з тэатру оперы балета нейкім там касірам перед тым, як стаць прэзідэнтам, то, напэўна, у нас бы вся балетны гэты сектор, каб бы так бы разбіраўся на гэтых на селектарах, ён бы прызначаў дырэктароў дамоў культуры, загадваў ім там, як ставіць гэта щелкунчыка. Але адначасова загадваючы, вот просто раскладаючы, да, як ім працаваць, ён бы патрабаваў, каб яны самі вырашалі, як працаваць, да? Так, конечно. І каб самі, значыцца, паказвалі вынік, і каб самі нешта там прыдумлялі, і нейкія інавацыі, і гэтак далей. Што яшчэ цікава? Якая несправедлівасць, да? Вось кіраўнік райвыканкама ў Беларусі, это реально, это, ну вот, у Лукашэнкі ёсць Шклоўскі раён, якім ён прызнае, прямо там так кажа, ім займаецца управленне справамі прэзідэнта, да? Поднимает там этого Назарова, які кіруе управленнем, кажа, ты занимаешься? Он кажа, я займаюся. Шклоўскі раён, як бы тут абысціся без табуяванай лексікі, ён все там вельмі добра, караце, арганізавана, туды вліта грошай, там пабудаваны прадпрыемствы, і цяпер ён кожнаму чыноўніку, якого прызначае ў іншы раён, ён кажа, ну паглядзі, Шклоўскі раён, можна ж зрабіць, да? Ну, гэта як это арбуз мелуны па-беларуску, кавуны, гэта як кавуны на яго асабістым падвор'і, то, што там працавала ўся акадэмія навук, каб у яго ўсё ж такі нешта вырасла, так гэта ён так это пропускае, гэта астаецца за кадрам, так, ну, канешне, сапраўды, калі ўзяць народныя грошы і ўліць іх у адзін раён, а потым казаць, ну, паглядзіце, у іх жа атрымалася, то гэта вельмі такая слабая матывацыя для кіраўнікоў райвыканкама. Ну, то вы мне зрабіце без грошай з управлення справамі, да, але вот тое самае. Далей пачынаюцца праблемы. Вось, можа быць, і шкада, што мы вам не далі паслухаць, але ладно. Ён кажа, ну вот же мы там пабудавалі прадпрыемствы і папяровы камбінат, і па камбікармам завод. І далі такая фраза гучыць, ну, трэба ж его загружаць, трэба, каб ён выконваў заказы, вот, каб ён вам у раёны пастаўляў той камбікорм, які вось вам патрэбны, вырабляў там вам.
То бок адбылося нават у Шклоўскім раёне ўсё як звычайна. Адбухалі нейкі завод, а ён нешта не то самае. І больш за то я скажу. Ну, што значыць заказы? То бок грошы, якія перадалі нейкаму раёну, трэба вбухаць в Шклоўскі раён, замовіць у камбіната камбікарма, каб гэта камбікармовы камбінат, вось завод, ён адправіў туды і неяк выжываў. Да? То бок ужо тут такі колазварот грошай у дзяржаве з завязкай на Шклоўскі раён, але все роўна вось гэты вось моўны старшыня Валкавыцкага раёна, да, вот ён мусіць, да, вот там нейкім чынам квітнець, а грошы мусіць аддаць таварышам у Шклоў. Ведаеце, колькі было страт на заводзе гэтай газетнай паперы ў Шклове? Ну, я уяўляю сабе, што яны былі, але не разбіраўся, конечно. 420 мільёнаў даляраў. На адным заводзе, да? На гэтым заводзе. То бок взяли 420 мільёнаў, убухалі ў гэтае прадпрыемства, і яно шмат гадоў працуе ў страты. Адзінае, што там зрабілі добра, калі высветлілася, што, ну, у меня таксама табуіравана лексіка лезет. Потому что, ведаеце, 420 мільёнаў гэта ўсё ж таки не 42 мільёна, не 4 мільёна. Так? Адзінае, што там потым зрабілі, гэта зрабілі такое малую прадукцыю, малую вытворчасць гэтых дамоў зборных, але, ну, гэта там, ведаеце, непараўнальныя магутнасці, непараўнальныя грошы, там 1 к 100. А цалкам гэта вялікі дзяржаўны такі правал, за які ніхто не панёс адказнасці. І такіх прыкладаў на Украіне, канешне, таму, паважаныя сябры, у вас і заробак не такі, як у Польшы, таму што адбываецца вось гэта. Таму што вось палова эканомікі працуе нармальна, а другая палова гэта вот взялі грошы, кінулі, таму што трэба, каб працаваў завод камбікармоў у Шклоўскім раёне. Ну і вось, у выніку пенсія ў Беларусі там 200 з чымсьці даляраў. І не болей за тое. Сумна, конечно. Слухайте, для меня гэта галоўны мой сум наконт беларускай эканомікі. Таму што можна шмат распавядаць, якія павінны быць падаткі, якія там галіны прамысловасці там прасоўваць ці не прасоўваць, як рабіць тое ці іншае. Но калі ты бачыш, што наўпрост беруцца грошы, даюцца людзям, якія не мысляць катэгорыямі рынкавымі, эканамічнымі, якія мысляць катэгорыямі там 72-го года, калі я шмат разоў казаў, чым адрозніванне 72-го года ад 2025-го? У тым, што ў 72-м годзе мы жылі ў краіне, дзе быў дэфіцыт усяго. Які завод не пабудуй, якую вытворчасць не адчыні, усё будзе на расхват. Расхапаюць. Таму што нічога няма. Потому что ничего нема. И как колись казал Жванецкий, у нас чего только может не быть. У нас всего может не быть. У нас чего только не захочешь, того может и не быть. Это из тех времен. И когда ты вырос в такие часы, ты разумеешь, что тебе достатково побудовать завод у Шклове, и все будет добро. На 25-й год, 21-го стагоддзя працуе па-іншаму. У нас адчынены межы. У нас няма праблемы з закупкай гэтай паперы за межой. І гэты завод апынецца ў канкурэнтным асяроддзі і будзе працаваць мінус, таму што гэта вельмі дрэнная інвестыцыя. Таму што тыя людзі, якім выдалі народныя 420 мільёнаў долараў, нічога не разумеюць. Не ў тым, як пабудаваць завод, і яны ў гэтым нічога не разумеюць, а ў тым, як ён павінен працаваць, каб ён працаваў у прыбытак. І для мяне гэта галоўны боль, таму што я бачу, як дзесяткі мільярдаў долараў з вашых кішэняў былі проста выкінутыя ў смецце. І калі б не адбывалася толькі гэтага, узровень жыцця ў Беларусі, напэўна, был бы адсоткаў на 30 болей, чым ён есть сёння. Таму я так сумую заўсёды, калі мы пачынаем гэтую размову. Все астатняе можа быць там па-іншаму, так ці інакш. Але вось гэтыя дзесяткі мільярдаў долараў, гэта, канешне, вялікі сум. Ну, давайте да больш весёлых тэмаў. Дэфіцыт бульбы нікуды не падзеўся. Прыйшоў сакавік, і я так разумею, не ўсё было зусім проста.
на 3 месяцы уводзіўся абмежаванне уводзілася, да, ліцэнзаванне. Будзем казаць, як ёсць. Гэта забарона. Забарона на вываз бульбы. То бок можна было атрымаць разавую ліцэнзію і вывесці нейкую колькасць бульбы. Ну, натуральна, гэта рабілася, каб ніхто бульбу не вывозіў. Таму што у Расіі, мы разбіралі это, ізноў жа, у Расіі няма рэгулявання коштаў. Бульба, калі яна патрэбна была людзям, а яе было нешмат, падаражэла, а ў Беларусі бульба не змагла падаражэць праз тое, што рэгуляванне коштаў, таму прадпрымальныя людзі пачалі вывозіць яе ў Расію, прадаваць там, ну, купі тут танна, прадай там даражэй, і на гэтыя там 2% мы і жывем, як звычайна, да? І паміж 2 забаронамі трохмесячнымі прайшоў тыдзень. Я так разумею, што, то бок, першая забарона вводзілася з 12 там, снежня па 12 сакавіка, а наступная была ўведзеная, мне здаецца, 21-го. Недзе вот так вот, да? 10 дзён. Я так разумею, што, то бок, не адразу, не дата в дату, не стык в стык, да? А вот праз нейкі час, да, давялося, то бок, чыноўнікі, яны шчыра спадзяваліся, што все спрацавала, як бы, што рассасалась, да, што вось мы на 3 тыдні забаранілі на 3 месяцы, на 3 месяцы, да, за гэтыя 3 месяцы прадпрымальныя людзі, да, само сабой, прадпрымальныя людзі забылі, што так можна рабіць, да, можа быць, кошты там збалансаваліся, можа быць, у Расіі бульбу завезлі аднекуль з іншага накірунку, і яна там патаннела, і все, ніхто не будзе так рабіць. Прайшло 3 месяцы, бульба ізноў, я так разумею, паехала ва ўсходнім кірунку і давялося яшчэ на 3 месяцы ўвесці забарону. То бок гэта не было так, што мы проста працягваем. Ну, вельмі дзіўная гісторыя, таму што калі вводзілася гэта забарона на 3 месяцы, мы ў гэтай студіі з вами разважалі, што гэта не на 3 месяцы, гэта на 9 месяцаў да новага ўраджаю ў Беларусі. Таму што, ну, не возьмецца ніадкуль бульба ні ў Расіі, ні ў Беларусі, таму што, ну, мінімальны ўзровень гэтай збораў гэтай бульбы, таму мне падавалася, што гэта забарона павінна была аўтаматычна прадліцца, але вы мне дзіўна зараз распавядаеце рэчы, што быў ўсё ж такі 9 дзён, які далі хлопцам папрацаваць. Да, нават крыху больш, значит, 2 тыдні было. Ось 10-24 навіна пра ліцэнзаванне на вываз, а не, так і пустыя яблыкаў цыбулі, 12 была навіна пра вываз бульбы, і вось так, якога гэта у нас 25 на дзень волі, то бок вот у панядзелак, то бок атрымліваецца з 12 по 25 вот быў такі зазор. Давайте дададзім да гэтага на мінулым тыдні, дзесьці вось гэты момант зазора, Марх правяраў крамы беларускія наконт таго, ці ёсць у іх бульба. У 3% бульбы не было ўвогуле, а 3% гэта 500 крамаў. Вось. А ў 10% была, але была не кандыцыя. То бок, ну, гніллё, зелёнае і так далей. Як казалі, свінням аддаць. Так, так. А 10% гэта ўжо там 1500 крамаў. Вось. І зараз я зразумеў, чаму Марх гэта рабіў, таму што ім патрэбны былі падставы, каб падоўжыць гэтую, конечно, забарону. Вось. Ну, канешне, слухайце, ну, калі ў Беларусі збіраюць бульбу? Ну, у верасні. У верасні. Ну, может быть, цяпер у нас глобальнае пацяпленне, можа, ў жніўні будуць збіраць. Ну, карацей, гэта забарона павінна працаваць вось да новага ўраджаю, нічога іншага з гэтага не будзе. Дзіўна, што яны не разрабілі гэта адразу на 9 месяцаў, таму што, ну, гэта было бы цалкам лагічна. Ну, і я думаю, што справа ж у тым, што за 9 месяцаў таксама не рассмокчацца. Адзінае, што выратуе беларускую бульбу, гэта тое, што ў Расіі прыкладна ў тыя ж даты таксама будзе нейкі ўраджай бульбы. То бок нейкі час, некалькі месяцаў у расіян будзе ўласная бульба, што, безумоўна, і кошты паднізіць, да, і, уласна, ну, знізіць экспартны патэнцыял беларускай бульбы. Але, ну, вось, практыка паказвае, што да кастрычніка на 1 месяц хапіла, ў прынцыпе, да, бульбы. Да кастрычніка ў расіян свая бульба скончылася, стала
трэба весці аднекуль, ну вось, напрыклад, беларускую. Цікава, тут бы нашаму Маргу бы прайсціся па расійскіх крамах, мне здаецца, паглядзець, што там прадаецца. Надо прапанаваць. Калі ў Беларусі у 10 плюс 3 атрымліваецца 13% крамаў, бок, ну, блин, 13% крамаў. Гэта уже 13%. Гэта, значит, у 13% крамаў бульбу купіць, ну, немагчыма. Ці не хочется. Ці не хочется, да. Ці ты купіш нешта, што прынесеш дадому, там і не ведаю, чысцілі вы апошнім часам бульбу, сябры? Вот сколькі зразаешся і выкалуфаеш рознага, да? Вось. І вось так вось зрэзаць і выкалупаць, здаецца, палову давядзецца, да? Слухайте, я зараз, прабачце, паважаныя глядачы, но мне чамусьці накрыла успамінамі, калі я быў падлеткам, і мне мама даручала пайсці купіць бульбу ў савецкую краму. Не прывезці з вёскі, а менавіта ў краму. Гэта было такое вельмі цёмнае такое памяшканне, дзе стаяла такая чарга, чалавек на 15-20, вельмі такое бруднае ўсё было, і адкульсьці з гэтага, хочется сказаць, са склепу, склеп, наверное, по-польску будет. Ну, откуда, нет, я имею в виду... Вы маеце на увазе сутарэнню аднекуль, да? Там было такое, типа, большое хранилище, и оттуль закидывали праз нейкі такі жэлаб гэтую бульбу. Яна ўся была такая у зямлі, напалову гнілая, але была вельмі танная. Цена бульбы была 8 ці 10 копеек. Напэўна, 8 копеек за кілаграм. Гэта было вельмі мала. Але яна была вельмі дрэнная, і вось адчуванне ад пакупкі гэтай бульбы, гэта было такія, я кудысьці у пекла спускаўся і потым вяртаўся дадому. Ну што ж, вось такая сітуацыя з бульбай, сябры. Бульбы, што можна сказаць, у бліжэйшы час ні больш, ні менш не стане. Я думаю, што з такім поспехам тэ 13% крамаў, дзе і не было, яны ніадкуль, у прынцыпе, дастаць хутчэй за ўсё не змогуць. Ну, а ў астатніх будзе прадавацца беларуская бульба, пакуль дзейнічае бульбяная заслона паміж Беларусю і Расіяй. Ну і так мы будзем жыць, мяркуючы па ўсім, калі нічога не будзе прынцыпова змяняцца, мы так будзем жыць доўгія гады. Вот колькі вы паспеюць вывесці з Беларусі бульбы ў Расію за той кароткі перыяд, калі будзе можна, вось нас такі адсотак крамаў у Беларусі застанецца у лютым, у сакавіку без бульбы на наступны год. То бок у тое, што ў Расіі ўсё ж такі вырасце свая бульба, там адсоткаў на 20 болей, чым мінулым годам, вы ніяк не верыце? Я не веру. Вот. Ну што, далей. Бульба – гэта важны стратэгічны прадукт. Яшчэ адзін важны стратэгічны прадукт – гэта гарэлка, пра якую мы абяцалі пагаварыць. Слухайце, ну там такія навіны. Драматычныя, я б сказаў. Драматычныя чаму? Таму што гарэлка падаражэла. Падаражэла на 5% адразу. Канешне, тут, як заўсёды, ёсць пытанне, а як гэта так у вас атрымліваецца, што вы абяцалі людзям цалкам інфляцыю за год 5%, а у вас за один раз адначасова падаражэла гарэлка на 5%. Што вы робіце увогуле? Бензін на 7% падаражэў. Увогуле, з-за гэтага інфляцыя разганяецца. Яна была ў январе студзеня 5,2%, у лютым уже 5,6%. Яшчэ не было падаражэння ні бензіну, ні гарэлкі, але ўжо была такая інфляцыя. Но не ў гэтым пытанне. Гарэлка пераадолела псіхалагічна істотную адзнаку. 10 рублёў. Зараз мінімальны кошт гарэлкі ў беларускіх крамах 10 рублёў і 7 копеек. Самая простенькая гарэлка, офіцер там, не ведаю, ну вось нешта такое. Я вижу, вы маеце досвід. Мне было юнацтва, Александр. Ну, у маім юнацтве былі іншыя бренды. Ведаеце. Так вось, 10 рублёў 7 копеек, і мне гэта нагадала, ведаеце што? У Савецкам Саюзе гарэлка пры Брежневе была 3,60. 62. 3,62, конечно. Все ведалі лепей за гэту лічбу пі. 3,62. Ось. А потым была там трохі вышэй за 4 рублі, потым была 5 рублёў. 10 пасля пры Гарбачове ўжо яна была
напрыканцы 9,60, ну, і мы разумеем, што такое цана гарэлкі 9,60, калі у краіне сярэдні заробак там 140 рублёў. То бок сярэдні заробак это там 10 бутылак гарэлкі. Вось такія былі суадносіны у Савецкім Саюзе. Гэта прыводзіла да таго, што людзі пілі самагон, што афіцыйная вытворчасць скарачалася, але неафіцыйная адэкалон трайной і ўсё астатняе. Вось што было ў Савецкім Саюзе, у тым самым шчаслівым Савецкім Саюзе. Но калі афіцыйная лічба, афіцыйная цана водкі пераадолела 10 рублёў, скончыўся Савецкі Саюз, таму што гэта адбылося за год да таго, як Савецкі Саюз. І мне адчуванне, што неяк гэтае сённяшняе пераадоленне таксама звязана з нейкімі падзеямі. Гэта таксама такі сімвал крызіса. Саюзная дзяржава пад пагрозай. Менавіта так. Мы павінны, канешне, памятаць, што ў цане гарэлкі больш за 40% гэта доля дзяржавы. То есть яна атрымлівае праз акцызы, праз падаткі. Калісьці я лічыў там больш за 40%, амаль паловы. Амаль паловы з гэтай цаны, і таму гэта дзяржава працуе сабе ў карман, калі яна вось так падвышае падаткі. Вось. Ну і вось такія навіны. То бок грошы патрэбныя. Я ўпэўнены, што хто там вырашае ў Беларусі наконт сацыяльна-эканамічнай палітыкі, я думаю, што это як звычайна адміністрацыя Лукашэнкі, да? Там все добра разумеюць, наколькі непапулярны гэта крок. Ну так, я таксама лічу, што такія рэчы на алкагольныя напоі і, напрыклад, на гарэлку, так? Але падвышаюць. Я думаю, што вот тое, што вы сказалі пра інфляцыю, гэта для іх ўсё ж такі другасная рэч такая, да? Вось, а тое, што людзі змогуць менш гарэлкі набыць, да, неяк цынічна так, як бы ізноў лезе ў галаву показка там папа, ты будзеш менш піць, не, сыночак, ты будзеш менш есці, да. Вось гэта, мне здаецца, яны все разумеюць всё, яны баяцца гэта выбуху сацыяльнай напружанасці, але тым не менш падвышаюць. Гэта значыць, што грошы патрэбныя. Ну, конечно. Давайте просто не будем рабіць гэта нейкіх таких доўгіх высноў і разважанняў. Просто паставім такі сцяжочак, да, вот тут чырвоненькі, да, што грошы патрэбныя. Калі б маглі не падвышаць, не падвышалі бы. Да. І, Александр, тут, калі шчыра, магу дзіўны выверт такі сабе дазволіць, але ізноў жа навіна апошніх дзён, мне здаецца, гэта Зеркала і Белпол дасталі даныя пра нараджальнасць свежая, да, і там нараджальнасць самая нізкая за апошнія, мне здаецца, вельмі доўгі, 20 за ўвесь час назірання. З 54-го там быў графік такі вот і вот такі вот, да. Значыцца, 54 тысячи, наколькі я памятаю, 58, да, нарадзілася дзетак у Беларусі за 2024 год. Прабачце, все па памяці, нешта дрэнна падрыхтаваўся, хаця можна было б знайсці скриншот. Ці звязана гэта з коштамі на гарэлку? Сказаць складана, да, але такі папулісцкі вывод, да, кошты на гарэлку растут, нараджальнасць зніжаецца, як бы, да. Вось, канешне ж, гэта жарт, я думаю, што праблема нашмат глыбейшая, я думаю, што усе мы карані гэтай праблемы разумеем, вось, але тым не менш. Яшчэ ніхто не здолеў знайсці сувязці наўпростую ці адваротную паміж цаной гарэлкі і колькасцю дзяцей, якія нараджаліся, таму што я не беру на себя отказность, как бы все ж таки... Не доказать, не обвергнуть. Не доказать, не обвергнуть. Слухайте, дадам до гэтага, што Беларусь яшчэ на 13-м месцы ў свеце по цане на цыгареты. Іх там есть такі рэйтынг, які выміраў, колькі каштуюць Мальбара ў розных краінах. Даражэйш. Таннейшых. То бок у нас 13 з 200 по доступности этих сигарет. Это значит, что у нас доступные? Да, конечно. Ага. У нас вельмі танныя сигареты. Ну, невеликий доход населенца, там эти сигареты столько коштуюць. Вот, что ж датычыцца, конечно, нараджальнасці, то, конечно, подкрэслю яшчэ раз. Такого не было ніколі. Такого не было і ў часы сусветнай вайны. У нас зараз там нараджальнасць меней за 6 чалавек на 100 тысяч насельніцтва, напэўна, яна выміраецца. У часы з другой сусветнай было трохі болей за 8,
У нас меней, чым у Польшы, чым у Літве у разліку на колькасць насельніцтва на 20%, прыкладна. Мы калісьці 10 гадоў таму лічба дзяцей, народжаных дзяцей за год была трохі не дацягвала да 120 тысяч. Вось просто себе уявіць, было амаль 120 тысяч, а зараз 58 тысяч дзяцей. І мы разумеем, чаму гэта так адбываецца. Ёсць такія базавыя нейкія прычыны гэтага. Гэта адчуванне сябе неустойліва жанчынамі ў Беларусі, адчуванне, што заўсёды дзяржава гатова цябе пакінуць адно на адзін з тваімі турботамі. Вось. Ну і, канешне, рэпрэсіі, канешне, вайна, канешне, неустойлівае эканамічнае становішча, канешне, вялікая колькасць жанчын у самым такім узросце, калі яны павінны ражаць, каму ён такі павінны, калі яны жадаюць ражаць, вось, якія з'ехалі, і гэта там сотні тысяч, напэўна, чалавек. Вось, і ўсё гэта цалкам прыводзіць да таго, што Беларусь так вось, шчыра кажучы, проста вымірае. І з гэтым нельга нічога зделаць тым, што прапануе Качанова, яна зноў на мінулым тыдні нешта там распавядала пра то, што мы будзем вырашаць гэтую праблему. Ведаеце, калі ў мяне пыталіся, а як гэту праблему вырашыць? Ёсць простая рэч. Прыпыніць удзел у вайне. Выпусціць палітвязняў усіх. Прызнаць праблему ў эканоміцы і пачаць эканамічныя рэформы. Это, по-вашаму, все простая рэч, да? Так, это простая рэч. Просто яны прапануюць вось гэта вот все. Вось гэта складаная рэч. Ведаеце, у адным з расійскіх рэгіёнаў я был вельмі... Я лічу, што гэта трэба перанесці і ў беларускую часнасць. У адным з расійскіх рэгіёнаў будуць плаціць па 100 тысяч расійскіх рублёў, гэта трохі болей за $1000 цяжарным школьніцам. Угу. Стымуляцыя нараджальнасці ад самага дна. Мы не будем здымаючыся з гэтага дна. Мы не будем звязваць гэта з гарэлкай. Просто вось толькі дзяўчынкі, якія яшчэ не дзяхнулі, напэўна, 18 гадоў, калі яны вось такім становішча, то чамусьці яны вырашылі стымуляваць гэта становішча. Магчыма, для Беларусі гэта таксама прыклад, но ёсць прыклады іншыя. Напрыклад, вось Польша там да 18 гадоў лекі для дзяцей бясплатныя, так, і выплаты па $200 на кожнага падлетка, рабёнка, дзіцё. До 18 гадоў штомесяц 26 тысяч беларускіх дзяцей атрымліваюць такія выплаты ў Польшы. Магчыма, гэта шлях. Магчыма. Але гэта шлях складаны. Не ведаю, як. Можа, ўсё ж такі кошты на гарэлку знізіць? Я все со сваім этим самым. Да, Александр, я знайшоў скриншоты. Трэба правесці ў нейкім раёне эксперымент. Які не жалко. Не шкада. Да. І яшчэ мне спадабалася, што на гэтым сімфоне тлумачэнні, я ўжо не памятаю, якой з чыноўніцы, якая, здаецца, мусіла быць на баку жанчын беларускіх, разумець всю сітуацыю, якой беларускія жанчыны апынуліся, да? Але яна сказала, што проста абарзелі жанчыны. Хочуць кар'еру нейкую, думаюць пра сваё задавальненне, да, жыць хочуць, да, а не прысвячаць сваё жыццё дзяржаве. Будзем казаць, расці для дзяржавы новых, значыцца, супрацоўнікаў, там кіраўнікоў райвыканкамаў і гэтак далей, да? Вось. І гэта, значыцца, з іх боку несумленна, не патрыятычна, не трэба так. Трэба аддаваць дзяржаве долг. Не ведаю, правда, што за што. Да? Але некім чынам беларуская жанчына, яна дзяржаве аўтаматычна атрымліваецца вінная нарадзіць 1, 2, 3. Да, далей ўжо як трэці мой. Слухайце, давайте нешта даўно гэта не паўтараецца. Ёсць
две філасофіі. Адна філасофія – гэта тое, што прыйшло з Савецкага Саюза, што ты нешта вінен дзяржаве, што вось яна тебе ўсё дае, і таму ты должен ей дапамочь чымсьці. Нарадзіць дзяцей, не ведаю, схадзіць у войска, падтрымліваць, не ведаю, нейкі кіруючы курс, нешта яшчэ паехаць у дэпрэсіўную вёску папрацаваць за $200 ў месяц, гадоў так 10. 5 мінімум, да, па размеркаванню. А лепей 10. Для сябе і за таго памятавым. Вось. Чамусьці гэта ўсё, гэта твоя абавязак, чамусьці твой. Гэта адна філасофія. Ёсць іншая філасофія, што галоўны гэта я, то бок вы, асабіста вы, галоўны чалавек дзяржаве, і дзяржава гэта сервіс, у якога вы ж нешта замаўляеце, які працуе для вас, і калі ён працуе дрэнна, вы можете яго змяніць, гэты сервіс. І гэта вашае права наражаць ці не наражаць, там служыць войску ці не служыць войску. І гэта дзяржава як сервіс павінна вам зрабіць такія ўмовы, каб вы жадалі наражаць, жадалі ісці там да войска, жадалі падтрымліваць там тую некую ідэалогію, якая зараз пануе у дзяржаве. І я не разумею, чаму ёсць людзі, якія лічаць, што есть некая віртуальная такая існасць, як дзяржава, якой ты нешта павінен, бо яе не існуе. Ведаеце, у гэтым сэнсе дзяржава гэта як гэты стол. Ты яму гэтаму столу нічога не павінен, бо ён как бы не можа так скласться абставіны, щоб ты ему нешта быў павінен. Бо калі мы кажам пра бесплатную адукацыю ці бесплатную там медыцыну ці нешта яшчэ такія сервісы, так гэта высраць адразу, спачатку вы зарабілі грошы, зрабілі, нешта зрабілі, каб было больше ВУПу Беларусі ў тым ці іншым сэнсе. Потым ад вас забралі частку вашых грошай, узялі ў бюджэт і размеркавалі вам же. І калі нехта кажа, што не, гэта не ваши грошай чысці, так ён падманвае, чамусьці на сваю карысць. Вось гэтая дзіўная, канешне, чыноўніца, якую згадаў Павел, яна таксама жыве, магчыма, яна так шчыра верыць у тое, што існуе некая дзяржава, якой вы што-то павінны, но гэта ілюзія. І ілюзія, канешне, вельмі дрэнная. Вы нічога нікаму не павінны. Канешне, калі ты належыш да вось гэтых дзяржаўных колаў, ты ці свядома, шчыра пачынаеш тыражаваць вось гэтую мантру пра тое, што мы ж вам всё, а вы нам што? Да? Давайте. Калі ты з іншага боку, ты можаш паверыць гэтаму і запудрыцца, да, крыху, і пачаць сапраўды жыць пад дзяржаўную дыктоўку. Але мне вось гэты падыход Александра да таго, што дзяржава гэта сервіс. Хочаш, карыстайся гэтым. Калі гэта не задавальняе, ідзі у іншы, ці ініцыюй нейкія перамены у гэтым сваім сервісе. Да? Ён мне вельмі падабаецца. Прычым сервіс не бясплатны, а які аплачваецца. І аплачваецца вось пабачыце бюджэт Беларусі, да, вось гэту лічбу. Вось гэта сума, якую беларускія грамадзяне заплацілі дзяржаве за гэты сервіс, за яе паслугі, да, за гэты сервіс, а не як бы бясплатна. Але мы добра, што мы ўсё гэта прагаворваем. Канешне, мне здаецца, калі думаць пра цяперашні стан справаў у Беларусі, пра тое, наколькі людзі запужаныя, наколькі іх за 30 ўжо, можна сказаць, амаль 1 год адвучылі, б'ючы па руках, па носе, да, адвучылі ад таго, каб увогуле займацца палітыкай, цікавіцца палітыкай, да. Вось. Гэта ўсё, канешне, вельмі далёка, на жаль. Канешне, але ведаеце, такія зараз часы. І, канешне, калі такое філасофскае пытанне ўзнікае, як жыць, канешне, я прапаную зрабіць усё, каб не залежыць ад дзяржавы. Па максімуму. Не працаваць на дзяржаўных прадпрыемствах,
не ўдзельнічаць у розных БРСМах Беларусі і так далей. Па магчымасці захварэць, калі будзе нейкі суботнік, і так далей. То есть зараз для мяне, калі б я жыў у Беларусі, то, канешне, стратэгія жыцця ў гэтым асяроддзі было бы по максимуму не супрацоўнічаць з дзяржавай. Вы не можете выключыць у себе воду в памяшканні. Зразумела, вы будете плаціць нешта ЖЭСу за камунальныя паслугі, магчыма, вы будете карыстацца грамадскім транспартам, але, напэўна, гэта мінімальна магчымы ўзровень супрацы з гэтай вось такой дзяржавай, якая чамусьці лічыць, што вы нешта павінна. Ну, ці вы можете, конечно, пагуляць з дзяржавай ў гэтую гульню, але тады, ну, вось апошняе ўжо, што мы згадаем падчас цяперашняга стрыма, не крыўдуйце, калі вы у пэўны момант дадзіце слабіну, прыкрыеце падчас самай важнай падзеі, самага важнага дня у вашым жыцці, прыкрыеце вочы на 15 секунд. Я пра інтэграцыю і пра чыноўніцу з Гомеля, якая, ну вот, неяк трапіла ў кадр з закрытымі вачыма, да? І на наступны дзень вы згубіце сваю пасаду. Фактычна ўсё. Слухайте, вы мне Все, вы не ведаеце гэты выпадак. Да, ну, пакімарыла там гомельская чыноўніца. Таксама, типа, кіраўніца справамі у выканкаме, да, вот сидела побач са сваімі калегамі і так... Вот, і все, на наступны дзень яе звольнілі, пазбавілася пасады. Вось, так што гульня гэта небяспечная, а лёд вельмі тонкі. Сябры, дзякуй вам вялікі, што слухалі нас, дзякуй вялікі, што пісалі свае каментары, дзяліліся меркаваннямі. На гэтым скончым наступную пятніцу, як звычайна, з Александром Кныровічем. Калі не будзе ніякіх форс-мажораў, сустрэнемся і будзем абмяркоўваць важныя, найперш эканамічныя, но, канешне, якая эканоміка без палітыкі і палітычныя падзеі ў Беларусі ў свеце. Дзякуй вялікі, Александр. Дзякуй, Павел, дзякуй, паважаныя гледачы, што былі з намі. Ну і з вясной вас. Я не ведаю, якая у вас пагода, надвор'е якое надвор'е, но зараз у Варшаве вельмі так красіва. Хай у вас будзе на душе таксама. Да пабачэння, сябры.